Міністерство внутрішніх справ у Білорусі признало екстремістськими формуваннями інтернет-ресурси Білсату. Згодно з так званими правоохоўнікамі, дзейнасць групы грамадзянаў, аб'яднаных праз гэтыя рэсурсы, забаронена на тэрыторыі Беларусі. Ужо няшмат засталося нагу да забароны людзям думаць. Пакуль яшчэ думаць можна, узгадаем, што такое экстрэмізм. Паводле парламенцкай асамблеі Рады Еўропы, экстрэмізм уяўляе сабой форму палітычнай дзейнасці, якая відавочна ці спакваля адмаўляе прынцыпы парламенцкай дэмакратыі. Экстрэмізм заснаваны на ідэалогіі ды практыцы нецярпімасці, адчужэння, ксенафобіі, антысемітызму і ультранацыяналізму. Найбольш радыкальна настроеныя экстрэмісты часта адмаўляюць у прынцыпе якія-небудзь кампрамісы, перамовы, дамовы. Дык тут якраз пра нашу ўладу. Што толькі не гучыць цяпер з дзяржаўных медыяў. Извращенцы, убийцы, педофилы, грязные лжецы, психопаты, садомиты, террористы, проститутки, плесень человечества, канализация, дно жизни, бесы. Але ж азаронак – это дзіця ўлады, якая яго корміць, і ён і служыць. Власть не видит того, что как раз-таки материалы, которые выходят из уст Озаренка, являются самыми, что ни настоящие, экстремистскими, потому что он разжигает рознь между людьми, между слоями общества и так далее. Заснавальнік нехта Сцяпан Пучіла, рэсурсы якого таксама адным з першых прызналі экстрэмісцкімі, лічыць гэта прызнаннем з боку ўладаў. Безумоўна, гэта знак павагі і пашаны з боку сённяшняй сістэмы. Гэта модна, гэта крута, гэта ў трэндзе быць экстрэмістам. Гэта значыць, што твае заслугі сапраўды прызналі і што тое, што ты рабіў, сапраўды накіравана на перамены, на змены да лепшага. Таму яны і ўбачылі ў табе ворага, калі прызналі цябе экстрэмістам. На думку Сцяпана Пучілы, хто экстрэмісты, даўно ўсім вядома. Гэта якраз тыя, хто згодна са сваёй прафесіяй якраз такі павінны абараняць закон. А яны вядуць вайну з нязгоднымі, фабрыкуюць супраць іх судовыя справы, у тым ліку і супраць каналу Сцяпана. Кожнай такой справай яны толькі дадавалі вагі, толькі дадавалі папулярнасці каналу. Таму таксама і ім можна толькі ў гэтым канкрэтным сэнсе падзякаваць. Цікава, а хто ім даў права вырашаць, што людзям можна глядзець, а што не? Яны што, вызначаюцца незвычайным інтэлектам або валодаюць бездакорным маральным абліччам? Дзеянні беларускіх уладаў у міжнароднай супольнасці нагадваюць паводзіны хулігана ў аўтобусе, які крычыць, людзей абражае, а ўсе робяць выгляд, што гэта іх не датычыць. Але вось хтосьці дасць яму вуха, і ён адразу становіцца цішэй вады. І па ўсяму, відаць, лукашысты менавіта на гэта і нарываюцца. Ужо колькі часу адбываюцца правакацыі на мяжы. Мігранты закідваюць палкамі і камянямі польскіх памежнікаў, а беларускія так званыя памежнікі дапамагаюць мігрантам рэзаць дрот і прарывацца на чужую тэрыторыю. Відаць, некаму так хочацца справакаваць канфлікт, а потым схавацца за спінай у Пуціна. Ды яшчэ абаронцам межаў саюзнай дзяржавы сябе аб'явіць. Ды хто тады экстрэміст? Насамрэч, это мы прызнаём так званыя праваахоўныя службы Беларусі тэрарыстамі. Менавіта яны, самыя сапраўдныя тэрарысты. Засталося толькі, каб такімі іх прызнаў увесь свет. Зміцер Лупач, Белсат.